Сябры, вітаю вас у першым дню нашага навагодняга марафону. Сёння я для вас падрыхтавала практыкаванне, якое называецца «Тры пытанні». З дапамогай гэтага практыкавання мы спрабуем крыху прыгледзецца 2022 году і паглядзім, што там такога цікавага ў ім было. Але зробім мы гэта не зусім звычайным спосабам. У кожнага з нас у галаве сядзяць розныя гісторыі. Пра тое, якім быў год, пра нас саміх, пра нашых родных, пра нейкія падзеі і гэтак далей. І таму, калі, напрыклад, я вас запытаюся, што было самым складаным у гэтым годзе, вы адразу уключыце нейкую звычайную для вас гісторыю. Самым складаным было вось гэта ці вось гэта. Але гэта такі погляд даволі павярхоўны. Гэта тое, што ляжыць на паверхні. А мы з вамі паспрабуем паглядзець крыху ўглыб. У гэтым нам дапаможа такі псіхалагічны інструмент, як метафарычныя карты. Адразу скажу, што метафарычныя карты не маюць ніякага дачынення да гадання. У гаданні кожная карта, напрыклад, таро, мае прыкладна фіксаванае значэнне. Метафарычныя карты набываюць сэнс, калі вы на іх глядзіце. І для кожнага і кожнай з вас адна і тая ж карта будзе значыць абсалютна розная. І цяпер вернемся да нашага пытання. Што самага складанага было ў 2022 годзе для вас? А цяпер паспрабуйце адказаць на яго ж, паглядзеўшы вось на гэтую карцінку. Што тады прыходзіць вам на ум? Як тады вы ўспрымаеце гэтае пытанне? Што тады ўспамінаецца? Якія сітуацыі? Можа, гэтая карцінка нагадае вам адносіны з іншымі людзьмі? Альбо, можа, гэта стане метафорай для нейкіх падзеяў ці нейкіх перыядаў нават вашага жыцця. Але гэта быў толькі прыклад. Цяпер мы пяройдзем да сапраўдных пытанняў, якія я хачу вам сёння задаць пра 2022 год. Нагадаю, што вы можаце адказваць на іх проста так, калі вам гэтага хочацца, а можаце, паглядзеўшы на карцінкі, якія я вам буду прапаноўваць. Вы нават можаце параўнаць вынікі. Спачатку адказаць так проста, што першае прыйдзе да галавы, а потым з дапамогай карцінкі. І можа вы захаціце падзяліцца вашымі вынікамі ў каментарях, і мы з задавальненнем пачытаем і абмяркуем тое, што ў вас атрымаецца. Ітак, першае з нашых трох пытанняў будзе наступнае. Калі паглядзець на ваш 2022 год з такой вышыні птушынага палёту, то ува што было укладзена найбольш сіл? Што было найбольш важным? Чым вы займаліся пераважную колькасць часу? Адказваючы на гэтае пытанне, паглядзіце, калі ласка, вось на гэту карцінку. Давайце пяройдзем цяпер да другога пытання. Што ў 2022 годзе было для вас самым каштоўным? Не проста чым вы займаліся, нейкія справы, бегалі кудысьці і гэтак далей. Але вось што было тым, што грэла вашае сэрца? Што было тым, што падтрымлівае? Што было вельмі важным і каштоўным у гэтым годзе? І калі вы будзеце адказваць на гэтае пытанне, паглядзіце, калі ласка, вось сюды. Як, сябры, мяняецца ваше ўспрыманне гэтых пытанняў? Ці з'яўляецца дадатковая рэальнасць, якая на яго ўплывае? А перад намі яшчэ трэцяе пытанне. Што з таго, што было з вамі ў 2022 годзе, вы хацелі б узяць у 2023? І калі вы будзеце адказваць на гэтае пытанне, паглядзіце, калі ласка, вось на гэту карцінку. Вось такая невялічкая практыка. Сябры, я спадзяюся, што она была для вас карысная і цікавая і дазволіла па-новаму зірнуць на 2022 год. А калі гэтае відэо было вам карысна, калі ласка, паставце падабайку, распавядзіце сваім сябрам пра гэтае відэо, падпішыцеся на мой канал і, калі ласка, прыходзьце ў каментарях, мы з задавальненнем абмяркуем тое, што ў вас атрымалася, бо гэта мае сэнс.